Беспалётная зона для беспілотнай авіяцыі. Сёння партал Лукашэнкі апублікаваў ягоны ўказ, які забараняе фізічным асобам карыстацца дронамі і прымушае здаваць іх дзяржаўным органам. Па ўзроўні кантролю звычайныя цывільныя беспілотнікі фактычна прыраўнялі да зброі. Эксперты мяркуюць, што Лукашенка баіцца, напрыклад, высокадакладнага прылёту бронебойнай гранаты ў ягоны лімузін, ад якога не ўратуе служба бяспекі. Ярослав Сцешык. Тое, што мы зараз робім, ужо фактычна незаконна па ўсёй Беларусі. Александр Лукашенко ўзяў і забараніў фізічным асобам карыстацца беспілотнікамі. У першую чаргу пацярпяць блогеры, але самастойна ўжо больш асоба не зможа ні вяселле зняць, ні з дзецьмі пагуляць, ні паказаць свой зямельны надзел на продаж. Забаронена. Антыдронавы указ Лукашенко падпісаў 25 верасня. Цяпер, калі вы не прадпрымальнік ці фірма, то ў вас, у грамадзяніна, ёсць усяго паўгода, каб пазбавіцца ад беспілотніка. Фактычна, беспалётная зона для дронаў распаўсюдзілася з асобных аб'ектаў на ўсю Беларусь. Фізічным асобам забараняецца увоз на тэрыторыю Беларусі, захоўванне, абарот, эксплуатацыя і выраб цывільных беспілотных летальных апаратаў і авіямадэляў, а таксама выкарыстанне паветранай прасторы цывільнымі беспілотнымі летальнымі апаратамі. У развітых краінах беспілотнікі сталі звычайнай часткай жыцця і заробку звычайных грамадзянаў. Імі карыстаюцца для апрацоўкі садоў і агародаў, для пошуку выцеку цеплавой энергіі, для здымкаў рэкламы, для чаго заўгодна. І, напрыклад, у еўразвязе беспілотныя палёты рэгулююць і кантралююць, але не забараняюць. А ў Беларусі журналісты ўжо ў траўні ведалі, што рэжым Лукашэнкі рыхтуецца цалкам забараніць дроны для грамадзянаў і ўвесці драконаўскі контроль для фирмов. Раньше уже белорусские власти пытались как-то регулировать или ограничивать использование дронов. Но эти попытки были довольно безуспешны, потому что дроны очень быстро эволюционируют. Очень быстро можно научиться использовать обычный дешевый дрон для совершенно разных целей. И появляются все более и более перспективные модели. Поўнамаштабная вайна Расіі супраць Украіны стымулявала выкарыстанне цывільных беспілотнікаў для выведкі, навядзення агню, нават для бамбавання ці выкарыстання звычайнага вясельнага дрона як баражуючага боепрыпаса. Цывільныя дроны яны не маюць такога закрытага каналу сувязі, а па-другое, яны не маюць гэтага абсталявання, якое дазваляе ўжо з каробкі, як кажуць, адкрыў і ўжываеш, весці нейкія дзеянні. Той бок большасць цывільных дронаў яны патрабуюць даработак. І гэта працуе. Беспілотнікі выкарыстоўваюць і ў Судане супраць вагнераўцаў, і на полі бою ва ўкраіне. Це боєприпаси штатні для використання на дронах камікадзе. Гэта штатныя боепрыпасы для дронаў камікадзе. У вайсковай справе гэта граната для ручнога процітанкавага гранатамёта, але мы іх трохі перарабляем і чапляем да беспілотнікаў. У Беларусі самая вядомая беспілотная дыверсія, калі партызаны пашкодзілі бомбай расійскі самалёт А-50 на вайсковым аэрадроме ў Мачулішчах. З тых часоў летаючы радар з беларускага паветра не працуе, а Лукашенка спужаўся, што боепрыпас прыляціць і да яго, мяркуе Александр Казак. Ён можа ехаць, гэты дрон можа впакавацца ў машыну, ён можа ляцець верталётам, можа ў верталёт, ён можа сядзець у рэзідэнцыі, ён можа ісці, гэта можа праляцець. Досвед кейсу з А-50 паказаў, што гэтыя сістэмы, якія ахоўваюць Лукашенка, яны не ў стане супрадзейнічаць дронам. Ёсць і пытанне антыкарупцыйных расследаванняў. 6 гадоў таму беспілотнік дапамог тэлеканалу Белсат знайсці на той момант таемную 17-ю рэзідэнцыю Лукашэнкі ў Шаршунах Менскага району. Скорее всего, в целях внутренней безопасности Лукашенко также очень боится возможности того, что с помощью беспилотников будут снимать и получать какую-то видеоинформацию о объектах, которые считаются секретными. Это не обязательно должны быть какие-то военные объекты, это могут быть силы внутренней обороны или даже такие объекты, как резиденция президента.
Цяпер у Беларусі юрыдычныя асобы мусяць атрымаць дазвол, каб паставіць свой беспілотнік ці авіямадэлі на улік Міністэрства транспарту, а фізічныя асобы могуць выключна прадаць ці аддаць свае дроны або юрыдычнай асобе, або дзяржаве. Куды патрапяць тысячы цывільных беспілотнікаў, вынятых Міністэрствам транспарту Лукашэнкі? Цалкам магчыма, што да іх расейскіх калегаў. Ярослав Стешык, Белсат,